Пачну таксама яшчэ раз адзін сюжэт пра краёвасць. Пачну з адказу на пытанне, якую Ірына падкінула у самым канцы апошняй нашай сустрэчы наконт першых гісторыкаў. То есть я нагадаю, што я казаў пра тое, што даволі цікавая гісторыя. Летом 1906 года сакратар петербургской выдавецкай беларускай суполкі «Загляне солнца ў наша ваконца» звярнуўся да Александра Ельскага. А Ельскі такі быў вельмі вядомы у той час. Ну і он нават сёння некаторыя лічаць, што менавіта з яго пачынаецца беларускае прафесійнае беларусазнаўства. Чалавек, які займаўся калекцыянерствам розных гістарычных памятак, чалавек, які стварыў у сваім маёнтку Замосце, стварыў музей шыкоўны. Да яго звярнуліся з просьбай, каб ён напісаў такую брашурку для народа пра Беларусь, распавёў пра Беларусь. Вось адказ Ельскага суполцы, выдавецкай суполцы Петербург, невядома, не маем таго ліста, но ён ці адмовіў, ці адказаў неяк так, невыразна адказаў. І дальше пісалі да яго яшчэ раз. Тады ён звярнуўся да Канстанцыі Скірмант. Я спачатку пра гэтую гісторыю, потым трохі пра гэтых людзей яшчэ больш раскажу. Каб яна напісала. І дзякуючы Міколе Хаўстовічу, які знайшоў, частка архіва Александра Ельскага ляжыць сёння ў Варшаве, у архівам Главным акт давных в Варшаве. Трапіла частка архіва яго туды. І Канстанцыя Скірмант на гэта адказала, што яна яшчэ можа паспрабаваць напісаць такі навуковы ці падручнік па гісторыі Беларусі, хоць яе веды на нізкім узроўні, а вось для такую кніжачку для люду, для народу лепш, каб напісаў Ельскі. Паміж ім пачалася такая перапіска. І вельмі цікава, хацеў бы працытаваць фрагмент ліста Канстанцыі Скірмант у перакладзе Міколы Хаўстовіча. Яна фактычна в канцы ўжо проста яна настойвае на тым, што гэта Ельскі павінен напісаць такую кнігу і прапануе пэўную канцэпцыю гэтай першай гісторыі Беларусі. Прачытаю гэты абзац, цытата. Это ліст ад 22 верасня 1906 года. Стырну моих разважанняў. Наше братэрства Польша, Русь і крыху далей Літва, перадусім праславянскае. У белаляхаў я не веру, гэта яшчэ недаведзенае, можа паднадуманае. Потым Літва, Украіна, Русь і Беларусь уже хрысціянскія пасля манголаў, а Польша іх цывілізуе. Унія каталіцызм, які вяртаецца цяпер, гэта струна дзеля больш доўгага і глыбокага дотыку. Станаўленне нашай літоўскай беларускай аўтаноміі пад цяперашнім цяжкім да вытрымання ўрадам, як ремінісцэнцыя даўняга вялікага княства, можа таксама быць ідэяй дзеля папулярнага пашырэння ў прыцягальнай і зразумелай форме ў свой час. Я разумею, што шаноўны пан, ведаючы мову і люд, пакліканы да напісання гэтага новага ўступу. Вось суполка просіць, калі ласка, не адмаўляцца. Тут вельмі цікава для мяне той, што выразна прысутнічае каталіцызм, і, в прынцыпе, па-за дужкамі тут будзе і роля польскай шляхты і Польшы неяк прысутнічаць. Але цікава тое, што напрыканцы гэтага абзаца Канстанцыя Скірмант, між іншым, гаворыць пра ідэю аўтаноміі беларуска-літоўскага края. Это ідэя, якую выказвалі ў гэты час краёўцы. То есть она меркавала, што вот гэта брашурка такая для народа павінна закончыцца ідэяй беларуска-літоўскай аўтаноміі ў межах России. Ідэя, для таго часу 1906 года ідэя, конечно, вельмі смелая. І вось такая гісторыя. І я калі казаў пра гэтых першых гісторыкаў, то, конечно, трохі так правакаваў, таму што все ж таки в большай ступені хіба маем права казаць, што першы такі беларускі гісторык, аўтар першай, прынамсі, канцэпцыі, якая вельмі падобная на нацыянальную канцэпцыю гісторыі Беларусі, быў Мітрафан Даўнар-Запольскі, які ў 1888 годзе, і вакол гэтага ёсць пэўная такая вельмі цікавая загадка навокал, на старонках мінскага лістка публікаваў шэраг артыкулаў пад назвай «Беларускае прошлое». На расійскай мове надрукаваліся. Аналізуючы гэты тэкст, можна сказаць, што ён так фактычна прадугадаў у вялікай ступені найбольш пашыраную ў 20 стагоддзі нацыянальную канцэпцыю гісторыі Беларусі з яе двумя ворагамі. Там выразна прысутнічаюць два галоўныя ворагі беларускай гісторыі, польскі і маскоўскі, там польскі ці расійскі.
І то есть упершыню пра гэта прагаварылі яшчэ, дарэчы, народнікі ў сваіх 1880-е гады. Там была публіцыстыка народніка, яны таксама пра гэта казалі, ну, такім на ўзроўні хутчэй такім публіцыстычным. А вось Донар Запольскі надаў гэтай канцэпцыі такую больш навуковую форму. І гэта вельмі цікавая рэч, таму што наогул ён меў тады 21 год, ён толькі паступіў студэнтам першага курса, здаецца, універсітэта святого Владимира ў Киеве, быў вучнем славутага прафесара Антановича. І вось гэты малады студэнт, вельмі малады студэнт, піша тэкст, які папросту падугадвае вось канцэпцыю беларускай гісторыі 20-го стагоддзя найбольш папулярна. Ну, это я трохі атлёгся, хоць, в прынцыпе, Мітрафан Донар Запольскі да гэтай гісторыі мае непасрэднае дачыненне. Чаму Констанция Скірман так настойвала на тым, што Александр Ельскі павінен быў напісаць это ўсё? Яна ўжо мела пэўны вопыт у гэты час, напісала трохтомную гісторыю Літвы, пачынаючы ад Міндоўга, прычым яна імкнулася абмяжоўвацца не гістарычнай Літвой, а менавіта Літвой этнаграфічнай. І я ўжо казаў, здаецца, што гэтыя кніжкі нават літоўцы пераклалі на літоўскую мову, што было вельмі дзіўна, ну, гаворачы пра такі польска-літоўскі канфлікт у гэты час. Вось яна мела дасвядчэнне, але падобна, што яна сапраўды вось слаба арыентавалася ў гісторыі беларусі, гісторыі Русі, Великого княства Літоўскага, і таму ўсё перакідвала на Александра Ельскага. А ён да гэтага большай ступені быў падрыхтаваны, хоць, канешне, па ўзросту ён 1834 года нараджэння, меў уже 72 гады нават, але вельмі актыўна ў гэты час займаўся. І судзячы па таму, што мы пра яго ведаем, на жаль, няма ў нас такой грунтоўнай манаграфіі, прысвечанай Ельскаму. Гэта таксама адна з постацей такога беларуса-польскай культуры. Як, дарэчы, Мітрафан Донар Запольскі пра яго ў свой час сказаў, 1893 годзе, беларус польскай культуры, які вельмі цікавіўся беларускай справай. Ён постаць вельмі цікавая, канешне, і аўтар шматлікіх тэкстаў, між іншым, таксама па гісторыі, не толькі па гісторыі Беларусі, він пісаў пра беларускую гаворку, пра беларускую мову, артыкулы пісаў пра этнаграфію Беларусі, пісаў па гісторыі беларускай літаратуры, пачынаючы ад Францішка Скарыны. Шмат яго публікацый ёсць на старонках пецербургскага польскамоўнага часопісу газеты «Край». Ён там быў актыўным аўтарам, пачынаючы з 1882 года, здаецца. Фактычна супрацоўнічаў з імі, вельмі часта з'яўляліся там яго публікацыі, якія, дарэчы, варта было б неяк зрабіць з іх падборку. Сапраўды быў бы такі ўступ да пачатку беларусазнаўства наогул. Вось, пісаў пра Адама Міцкевіча. Шмат яго тэкстаў, нават нехта, здаецца, падлічыў, што некалькі тысяч наогул напісаў артыкулаў, ну, невялічкіх артыкулаў для розных слоўнікаў, энцыклапедый таго часу, прысвечаных Беларусі. А адносіны яго з беларускім нацыянальным рухам, з беларускім адражэннем былі такія не вельмі добрыя, судзячы па той перапісцы, ну, якой можна карыстацца, то, што засталося, нават судзячы па гэтай вось сітуацыі з просьбай напісання гісторыі Беларусі. І хутчэй за ўсё гэта было звязана з тым, што ўсё ж такі беларускі нацыянальны рух, беларускае адражэнне мела такую выразную сацыялістычную фарбоўку. Тут нацыянальнае спалучалася з сацыяльным выразам. І вось такіх беларусаў польскай культуры, настроеных трохі кансерватыўна, то і зразумела, што сутнасць наогул сацыяльнай праблемы, калі казаць пра беларускае сялянства, гэта, конечно, было зямельнае пытанне, аграрнае пытанне. Гэта ўсё апіралася ў інтарэсы якраз вось такой заможнай часткі землян, землеўласнікаў, якія вельмі часта былі якраз людзьмі польскай культуры і бачылі ў гэтым выразную небяспеку фактычна. Гэта, можа, нейкія іншыя моманты, но не думаю, што нейкія там асабістыя моманты адносна з Вацлавам Івановскім, які ўзначаліў гэтую суполку, ці нешта іншае было істотна. Вось. І да, ну і трэба яшчэ сказаць, канешне, пра гэты маёнтак Замосця і пра музей. Музей, які стварыў там Александр Ельскі, гэта каля 2000 гравюр, 10 000 тамоў, бібліятэкі з выданнямі 17 стагоддзя нават, карціны і розныя біяграфічныя даведнікі, энцыклапедыі, дакументы, аўтографы. Ну, гэта была шыкоўная рэч, якая, дарэчы, была знішчана, так расцярушана падчас Першай сусветнай вайны.
І толькі частка гэтай калекцыі Ельскага трапіла у Варшаву, частка трапіла у Кракаў, дзе можна ну, свой час ён этой гравюры перадаў у Кракаў акадэмію, мясцовую акадэмію. Ну і да, яшчэ трэба сказаць, што быў адкрыты гэты музей для наведвання. Так вот, да, в 1892 годзе Мітрафан Доўнар-Запольскі зрабіў пэўную экспедыцыю па Беларусі, па беларускаму краю, і ён наведаў маёнтак Ельскага, размаўляў з ім, яны потым вялі перапіску паміж сабой, бо у Мітрафана Доўнар-Запольскага была ідэя стварэння навуковага таварыства, выдання навуковага часопіса, ён казаў пра беларускае кола ў Мінску альбо ў Віцебску. Альбо ў Менску, альбо ў Віцебску. Ну, в той час Віцебск быў нават больш трохі падрыхтаваны, там працаваў Сапунов, быў свой уже асяродак быў такі беларускі. Ну, з гэтага нічога не выйшла, вось падобна, што, думаючы пра Мінск, то Мітрафан Доўнар-Запольскі вельмі разлічваў на дапамогу Александра Ельскага. А ў 1916 годзе ён памёр, і такім вельмі праніклівым некралогам на яго смерць адгукнуўся гоман. Віленскі гоман, які выдаваў Антон Луцкевіч. Ось, то есть, ну, неяк так, можа, пасля смерці спрабавалі таксама прыцягнуць яго да беларускага адраджэння Александра Ельскага. Я ўжо не кажу пра нейкія іншыя моманты, бо ён быў гаспадаром добрым, ён там, яго хвалявала праблема маральнага выхавання людзей, пісаў брашуркі пра барацьбу з алкагалізмам, там, пра гігіену і нейкія іншыя такія моманты. І іншы чалавек у гэтай всей гісторыі, гэта Канстанцыя Скірн, пра якую трэба таксама некалькі сказаць, постаць вельмі цікавая, і цікавая не толькі ў сэнсе гісторыі краёвай ідэі, хоць можа ў першую чаргу ў гэтым сэнсе, а і гісторыі папросту таксама польска-беларускіх дачыненняў. Яна нарадзілася ў 1851 годзе, маёнтку Халодная. Яе бацькі гэта Казімір Скірмунд і Хелена за Скірмундаў, такія далёкія сваякі. Ей было 11 гадоў, калі бацька быў высланы. В 1862 годзе Казімір Скірмунд падпісаў такую петыцыю да імператара Александра II пра далучэнне паўночна-заходняга краю да каралевства польскага, то, што катэгарычна забаранялася. Пра гэту забарону ведалі. Яны былі паперэджаны, это быў такі сход, губернскі павятовы сход шляхты, але тым не менш звярнуліся з такой петыцыяй да імператара, ну і скончылася тым, што быў высланы ў Кастраму. А праз год таксама была выслана яе маці, Хелена Скірмунд. Это вельмі таксама цікавая гісторыя, калі казаць пра гісторыю, ну, пэўна сэнсе жаночую гісторыю, то вось і Канстанцыя Скірмунд, і маці Хелена вельмі важна в гэтым сэнсе постаці для Беларусі, таму што Хелена Скірмунд была адной з першых жанчын, якая спрабавала прафесійна займацца скульптурай, мастацтвам. Вучылася ў Рыме, вучылася ў Берліне, вучылася ў Парыжы, і это выклікала здзіўленне на мясцовай прафесуры. Жанчына прыехала з далёкі, хоча займацца, ну і яна безумоўна мела талент, хоць это было все вельмі складана. Вось якім чынам была выслана яе маці? Маці нехта папрасіў перадаць запіску Рамуальду Траўгуту. Гэта пані села, ну, сама, без, там не было, ніхто яе не вёз, она сама паехала, фактычна паехала у лес шукаць Рамуальда Траўгута, яго атрад, ну і скончылася тым, чым павінна была скончыцца. Мясцовыя палішуцкія сяляне заўважылі у лесе пані, якая адна сама там падарожнічае, затрымалі яе, здалі яе расійскім вайскоўцам, ты знайшлі гэтую запіску, ну і скончылася тым, чым павінна была скончыцца, і таксама выслалі ў Тамбоў. Ну, а в маёнтак Халодная выхоўвала, Канстанцыю Скірмунд выхоўвала яе бабуля. Яна перабралася ў Пінск, бабуля займалася яе выхаваннямі, утрыманнямі, даглядала яе фактычна. Вось. А маёнтак прымусілі расійскія ўлады прадаць, прычым это такая цікавая гісторыя. Я быў у гэтым маёнтку, ну, тым, што сёння там на гэтым месцы Халодная там існуе, падчас сваіх экспедыцый, і быў вельмі здзіўны, там аказалася такі рэдкі выпадак, што гэты маёнтак Халодная выкупілі сяляне, беларускія сяляне з Навагрудскага павету. Сабралі грошы, выкупілі, падзялілі зямлю паміж сабой. І там это вот вельмі жывая гэтая гісторыя пра то, як сяляне выкупаюць, як прыязджаюць з Навагрудчыны на Палессе працаваць, і ўражаны тым, што палешукі зусім не ўмеюць працаваць на зямлі.
Ну, это такая звычайная гісторыя, калі беларускія сяляне часта бачаць, што нехта працуе па-іншаму, он просто, значит, не ўмеў працаваць. Так як яны, так трэба правільна працаваць, а тыя працуюць неправільна. І трэба іх навучыць. Но сама па сабе гісторыя вельмі цікавая, цікавая яшчэ тым, што там сёння мясцовы краязнаўца, адзін з мясцовых краязнаўцаў паднавіў памяць пра Хелену Скірмут і пра Канстанцу Скірмут. Там ёсць такая прыгожая брама зробленая. Ад маёнтка, ад самой сядзібы нічога не засталося, там нейкая просто гара насыпанай зямлі. Ну, але вот нейкая памяць пра гэта жыве. Ну, а Канстанцыя Скірмут дачакалася потым сваіх бацькоў. 1867 годзе яны вярнуліся, потым забаранілі пражываць на тэрыторыі беларуска-літоўскага края, і яны выехалі ў Балаклаву. Там быў адзін з маёнтак Скірмутаў, дзе жылі нейкі час. Канстанцыя жыла з імі, і яе кантакты з мамай былі вельмі важныя і для яе, для мамы. Яна ўжо фактычна, Канстанцыя, хоць была маладзенькая дзяўчынка, яна уже жила, так скажем, гістарычнай памяццю Великого княства Літоўскага. Великай ступені яна натхняла сваю маці сумесна на розныя рэчы, стварэнне розных рэчаў звязаных з гісторыяй Рэчы Паспалітай, Великім княствам Літоўскай. Апошняе, што зрабіла Хелена Скірмут, самае вядомае, это былі шахматы. Скульптурныя выявы, постаці, якія былі звязаны з паходам Яна Сабецкага, Яна III Сабецкага на Вену, і не давіла до конца гэты проект, ён захаваўся толькі ў ілюстрацыях, але гэта сапраўды была такая вельмі цікавая, унікальная рэч. У 1874 годзе маці памерла. Дачка не засталася з бацькам, вярнулася ў Пінск і так вельмі актыўна ўключыўся ў грамадска-палітычнае жыццё. Ну, палітычнага жыцця ў Расіі ў той час амаль што не было, тым не менш. Падпольна аднавілі дзейнасць там дабрачыннага таварыства. Ось, і потым на пачатку 20-го стагоддзя, калі стала магчымай уже грамадска-палітычная дзейнасць, Канстанцыя Скірмут, яна жыла разам са сваёй кузэнай і Іаннай Кужанецкай жылі разам і сябравалі. Это была такі дуэт быў двух жанчын практычна ўсё жыццё. У дакументах таго часу, уже пачатку 20-го стагоддзя, калі стала магчымай толькі такая дзейнасць грамадска-палітычная, легальная, сустракаецца тая характарыстыка, якую мясцовыя чыноўнікі давалі, чыноўнікі Мінскай губерніі, называлі іх праклятыя палячкі. Яны былі вельмі актыўныя. В 1906 годзе была фармальна дазволена польская адукацыя, аднак польскіх школ не было, іх рэальна на практыцы забаранялі. Тым не менш, две жанчыны зрабілі такі беларускі элементар. В 1906 годзе выдалі яго за свае грошы. Там быў дыялект пінска-беларускі, можна казаць, дыялект лацінкай была зроблена. Спроба падтрымаць мясцовыя гаворкі фактычна і стварыць адукацыю на мясцовых гаворках. Ось, яны змагаліся і зрабілі неверагодную рэч. Яны фактычна вярнулі да жыцця касцёл у Гарадышчы. У тым Гарадышчы на Палесе быў велізарны, вельмі прыгожы касцёл, які быў забраны пасля разгрому паўстання 1803 года, быў фактычна разбураны, яго потым прадалі нейкаму жыду, каб той цэглу прадаваў там. І гэта страшна абурыла, яны проста выцягнулі нейкіх адвакатаў з Петербургу, разгарнулі такія судовыя працэсы. Урэшце рэшт адбылося неверагодна. У 1910 годзе гэты касцёл, то, што яго засталося, вярнулі мясцовыя там суполцы каталікоў сялянаў, і яго аднавілі, касцёл пачаў працаваць. Я калісьці ехаў у Гарадышча, каб убачыць гэты касцёл, нічога там не ўбачыў. Аказваецца, падчас апошняй вайны быў цалкам знішчаны падчас баёў, і нічога ад яго не засталося. Ну, але такія рэчы рабіліся, і яны уваходзілі ў мінскае таварыства сельскай гаспадаркі, якім кіраваў Вайніловіч, і спрабавалі нават Кужанецкая і Канстанцыя Скірмут заняць нейкія такія кіруючыя пасады ў гэтым таварыстве. Тут фемінізм проста квітнее у іх дзейнасці. Калі не атрымалася, то ў знак пратэсту выйшлі з гэтага таварыства і заклалі крэдыт на ашчадную касу, якая падтрымлівала жанчын, якія займаліся гаспадарчай дзейнасцю. Ну і гаворачы пра краёвую ідэю, то Канстанцыя Скірмут была вельмі актыўна в гэтым сэнсе. Два зборнікі ёсць такіх артыкулаў публіцыстыкі яе ў краёвым духу напісаных, дзе яна фактычна змагалася, выступала супраць такога радыкальнага літоўскага нацыяналізму, адстойвала права права польскай шляхты, якая мясцовага паходжання жыць
у гэтай краіне і быць часткай яе культуры, і адначасна пратэставала, вельмі рэзка пратэставала, крытыкавала польскую эндэцыю. То есть выступала за пэўнае паяднанне і нават была ініцыятарам запрашэння дзечаў літоўскага нацыянальнага руху, кіраўніцтва у Кракаў на 500годдзе бітвы пад Грунвальдам, там быў такі святочны юбілей, ну, да гэтага не дайшло, але яна спрабавала гэта зрабіць. В 1920 годзе Канстанца Скірмунд звярнулася да Юзефа Пілсудскага, начальніка польскай дзяржавы. Яна прапанавала не выказваць ніякіх прэтэнзій на Вільню. Вільня павінна быць літоўскай. Калі Польша на гэта згадзіцца, знікне галоўная перашкода для польска-літоўскага паяднання, паразумення і так далей. Ну, зразумела, што ніхто на яе не звярнуў увагу. У кастрычніку 1920 года літоўская беларуская дывізія Люцана Жаліговскага заняла Вільню, і ў міжваенны час Вільня была папросту ваяводскім цэнтрам міжваеннай Польшчы. Ну і да, і выступаючы з этой краёвай ідэі, гаворачы пра новую нацыю моўна-ліцвінаў, вельмі цікава, што яна катэгарычна выступала супраць таго, каб у гэтай нацыі былі маскалі, як я напісала, і жыды. Адносна маскалёў, то працытую на польскай мове, працытую яе выраз вельмі цікавы. Прошу не mówić, że nienawidzę moskali, jako ludzi, jako bliźnich. Nic podobnego we mnie nie ma, ale nienawidzę idei politycznej rosyjskiej, idei wielowiekowej, w zbrodniach wyprowadzonej, dotąd przenikającej nie tylko rząd, ale i naród. Idei, która nie tylko nie jest chrześcijańska, ale nie jest ludzka. Яна прызнавалася, што яна не трэба я там папракаць у ненавісці да рускіх, як да расійцаў, як да хрысціян, як да людзей, як да бліжніх. Такога няма. Яна прызнавалася, што проста ненавідзіць расійскую ідэю, расійскую імперскую ідэю, шматвекавую імперскую ідэю, якой апантаны гэты народ. Ну, это гучыць дастаткова актуальна і на сённяшні дзень. І ў міжваенны час, што для мяне вельмі важна, таму што краёвая ідэя фактычна яна так сама па сабе згасае пасля всіх гэтых палітычных пераменаў і ўтварэння польскай дзяржавы, літоўскай дзяржавы, далучэння беларускіх земляў да СССР ці да Польшы, падзел Беларусі. А вось Канстанца Скірмунд быццам нічога не змянілася, яна весь міжваенны час, яна памерла ў 1934 годзе, дарэчы, была пахавана ў адной магіле з Юзефай Кажаніцкай. Яна змагаецца, яна адстойвае гэту краёвую ідэю, ну, як ідэю папросту ідэю правоў нацыянальных меншасцей. Яна выступае абарону, вельмі актыўную абарону беларусаў міжваеннай Польшчы. І, дарэчы, тут у мяне ёсць вельмі сур'ёзныя прэтэнзіі да прафесара Шпопера, які гадоў 10 таму выдаў кніжку, прысвечаную Канстанцы Скірмунд, «Генты Літуана, Націоны Літуаны», жыццё і дзейнасці Канстанцыі Скірмунд, дзе наогул папросту беларуская тэматыка адсутнічае цалкам. Это просто тут абсалютна, мне здаецца, нават не пішу навукового падыходу няма, тут ёсць нейкі такі палітычна ангажаваны падыход, а чытаючы між іншым Пшэглюнд Віленскі публіцыстыку міжваеннага часу, яна пастаянна абараняе беларусаў. Для яе вельмі важна. І безумоўная сувязь паміж этой гісторыі наконт кніжкі, там гісторыі Беларусі 1906 года і дзейнасцю 1920-30-е гады. Лёс вельмі цікавы. Яна, дарэчы, у канцы жыцця яна страціла зрок, не магла хадзіць, але да апошняга працавала і была вельмі актыўнай да апошніх дзён жыцця фактычна. Да, і заканчваючы гэту гісторыю з гісторыяй Беларусі напісанай том. Мы ведаем, што праз пару гадоў, у 2012 годзе на старонках нашай НІУ будзе апублікавана кароткая гісторыя Беларусі Вацлава Ластоўскага. І для мяне вельмі цікава, калі параўноўваў, свой час пісаў, мне гэты тэкст вельмі цікавілі, першы тэкст такой гісторыі Беларусі, параўноўваў то, што зрабіў Донар Запольскі, ну, безумоўна, гэта класік беларускай гістарыяграфіі, беларускай і расійскай гістарыяграфіі тагачаснай. Это такая постаць, просто глыба для нашай гістарыяграфіі, яго праца мае велізарнае значэнне па сённяшні дзень. Але вось цікава, што Ластовскі, які папросту не меў практычна ніякай адукацыі, быў самавукам,
ад пачатку, сістэмная адукацыя, быў самавукам ад пачатку да канца, ён зрабіў вельмі важную рэч. Ён у нейкім сэнсе аспрэчыў галоўную канцэпцыю Донар-Запольскай, казаў пра эту канцэпцыю двух ворагаў. Все добро ў беларускай гісторыі, але былі маскалі, былі палякі. І то адныя, то другія там улезалі ў нашу гісторыю. Таксама эта канцэпцыя трохі ёсць у кароткай гісторыі Ластоўскага, але ў Ластоўскага ёсць іншы момант. На што паўплывала, думаю, тое, што ён быў такім канкрэтным палітыкам, то есть палітыкам, які рэальна працаваў у беларускім адраджэнні. І ён весь час, ён пішучы таксама пра уплывы, там розныя знешнія ўплывы на Беларусь, весь час піша пра асабістую адказнасць беларусаў за сваю гісторыю. І гэта гучыць вельмі моцна. Ён прыводзіць дакументы, ён там нейкія іншыя рэчы, говорит, да, так, былі там гэтыя ворагі, але што вы самі робіце навогуле сябе? Як вы самі бароніце сваю гісторыю? Ці вы служыце гэтым знешнім сіламі, якія не бачаць Беларусі, ніколі не будуць яе бачыць? Ці вы будуеце сваё? І от мне здаецца, галоўны пасыл, які не заўсёды прачытваецца выразна ў кароткай гісторыі Ластоўскага, тое, што калі вы хочаце нешта мець, нейкую будучыню для беларусаў, вы павінны самі ўсё гэта рабіць, а не яшчэ шукаць, на каго б зваліць віну за тое, што у вас не атрымалася. Ну, это зразумела, што гэта не была спрэчка з Донар-Запольскім. Ластоўскі нават там на самом пачатку кнігі піша, што ён не гісторык, ён толькі выкарыстаў тое, што іншыя пісалі, і паспрабаваў паглядзець на гэта з беларускага пункту погляду. Я б сказал, не з беларускага пункту погляду, то есть не зусім так уже, з пункту погляду эліты беларускага адраджэння, якая весь пачатак 20-го стагоддзя агітавала, замагалася, пашырала беларускую нацыянальную ідэю і весь час натыкалася на такі пасіўны супраціў ці абыякавасць, і з гэтым вельмі цяжка было змагацца, і публіцыстыка наша дні гэтым перапоўнена. Асабліва, дарэчы, публіцыстыка таго ж Вацлава Ластоўскага гэтым перапоўнена. Так што тут дакладна першы гісторыку такая асобны сюжэт, які дастаткова цікавы. Ну а зараз так трохі падсумоўваючы ўжо тое, што хацеў сказаць, я так больш, канечне, казаў пра краёвасць, тое, што мне падаецца важным на сённяшні дзень, але гаворачы проста пра далейшае значэнне, ролю палякаў, Польшы, беларускай гісторыі, проста калі мы прыгадаем 20-е стагоддзе, то бачым шмат такіх момантаў дастаткова востра канфліктных. Канешне, это рыжскі мір 1920-1921 года, то есть падпісаны он быў рэальна ў 20-м годзе, кастрычніку зацвердзілі, яго там дакладнялі ўжо ў сакавіку 1921 года, той мір, які падзяліў Беларусь, той мір, які перакрэсліў канчаткова апошнія надзеі Беларускай Народнай Рэспублікі і палітыкаў на незалежнасць і так далей. Такі страшны удар фактычна па Беларусі. І я прыгадаю, што ўвесь савецкі час гэта заўсёды трактавалася абсалютна такім антыпольскім духам. Я нават памятаю свае часы, калі вучыўся як гісторык на гістарычным факультэце, савецкія часы, памятаю гэту дзіўную гісторыю савецка-польскай вайны і рыжскага міра. В падручніках было напісана, толькі пісалі пра перамогу Чырвонай арміі, як яна пераможна наступала, як яна дайшла да Варшавы. Потым ставілася кропка, а потым пісалі пра рыжскі мір, дзе гэтыя падступныя палякі, злачынныя палякі, раптам взяли, забрали палову Беларусі. І для студэнтаў, якія не проста чыталі, думалі, што это было пытанне, якім чынам, так дайшлі да Варшавы, дайшлі. То, значыць, выйгралі вайну, а як так атрымалася, што ўсё ж такі взяли і падзялілі твою Беларусь? Таксама не пісалі ў тыя часы, што некай БССРовскай, не кажу ўжо пра БНР, БССРовскай дэлегацыі не было, дэлегацыю БСР не дапусцілі да ўдзелу, і в першую чаргу не дапусціў савецкі бок. Там фактычна такая працавала савецка-украінская дэлегацыя фармальна. Калі казаць, фактычна гэта была савецкая дэлегацыя, якой кіраваў народны камісар Іофэ, камісар замежных спраў Іофэ. І фактычна была ідэя, лёсам, коштам Беларусі падпісаць гэты мір, і гатовы быліся на велізарныя саступкі. І сёння мы ўжо ведаем, і пра гэта ўжо адкрыта пішуць і гавораць гісторыкі. Падручнікі, гэта, здаецца, да канца такі не ўвайшло, што фактычна дзелілі Беларусь, тут два бакі дзелілі Беларусь. Ішоў гандаль за всім гэтым. І была цікавая гісторыя, калі нават Іофэ згаджаўся, там, падобна, што меў дырэктыву ад Леніна аддаваць усё, што палякі хочуць адносна Беларусі, толькі каб падпісаць мір. Бо гэты час там была сур'ёзная гісторыя з Врангелями.
Ось трэба было войскі перакідваць на іншы фронт, каб утрымаць савецкую ўладу, а тут уже не было магчымасці папросту ваяваць. І нават калі в самой польскай дэлегацыі было галасаванне і дыскусія вакол Менска. Бо Менск таксама аддавалі польскаму боку і гатовы былі саветы ахвяраваць Менскам. Ну, наколькі я памятаю, ведаю польскую літаратуру, там 7 галасоў было супраць, 4 за. Менск вырашылі не браць. З боку польскай дэлегацыі перамагла канцэпцыя нацыянальных дэмакратаў, канцэпцыя Рамана Дмоўскага, што Польша павінна быць нацыянальнай польскай дзяржавай, а далучаць велізарны беларуска-праваслаўны рэгіён, праваслаўны, там яшчэ жыдоў будзе шмат, то есть тут будзе праблема. Далучым возьмем тое, што мы ў стане асіміляваць і гэтага зрабіць Польшу. Ну, в 1939 годзе все гэта аукнулася, мы ведаем, чым для той самай Польшы. Но вот ведаючы сёння уже вот в 21 стагоддзі, калі думаеш пра гэта, то так вот уже трохі па-іншаму пачынаеш это все аналізаваць і думаць трохі вот уже з перспектывы гэтага 21 стагоддзя таго, што Беларусь перажыла. Безумоўна, тут вот для ўсіх беларусаў там, дарэчы, упершыню на гэтых рыжскіх перамовах, нават у сітуацыі адсутнасці беларускай дэлегацыі, все роўно Беларусь не прысутнічала. Прайшла гаворка. І нават падпісваючы умову, то там гарантавалі абодва бакі, гарантавалі развіццё беларускай культуры. І палякі гарантавалі, і саветы гарантавалі ў тых частках, якія яны, значит, забіралі. То есть Беларусь неяк прысутнічала на міжнароднай арэне фактычна в гэты час. Вот для людзей, якія жылі, гэта не было важна. Важна было то, што Беларусь перарэзалі. Ну, але просто вот сёння, глядзячы на гэта, то думаеш пра тое, што гэта заходняя Беларусь трапіла ў лепшую сітуацыю, чым БССР, даваенная БССР. Все ж таки, дзякуючы гэтаму пазбеглі гэтых жудасных сталінскіх рэпрэсій. Пазбеглі калектывізацыі, раскулачвання. Вось. То есть былі рэпрэсіі супраць асабліва нацыянальна актыўных беларусаў. І мы ведаем, весь час нам пра гэта нагадваюць. І сёння спрабуюць нагадваць сродкі інфармацыі беларускай, там і расійскай, пра бярозу картузскую, пра гэты лагер, дзе трымалі ворагаў там рэжыму санацыі. А там сидзелі розна, там і эндекі сидзелі, там і кансерватары сидзелі, і шмат каго сидзела, загінула там не так шмат людзей. Это не параўнаць з тым, што вырабляў Сталін у 30-е гады. Вот тая кроў, якая папросту заліла весь велізарны Савецкі Саюз і заліла Беларусь у тыя часы. Вось. Гэты момант вельмі істотны. В прынцыпе, тая беларуская ідэя, беларуская культура пры ўсім тым ціску польскім, яна жыла і развівалася. І ў 1939 годзе тут трэба было ўжо прыкладаць новыя намаганні саветам, каб знішчыць гэта все. Дарэчы, прыгадаю толькі тое, што Вільню аддалі літоўцам, калі аддалі. Калі знішчылі беларускі нацыянальны цэнтр у Вільні. Апошні такі выразны і моцны нацыянальны цэнтр, які існаваў. Знішчылі яго, тады аддалі. Аддаваць разам з беларусамі не хацелі. Ну, там, правда, хтосьці выжыў, хтосьці паспеў пераехаць у Коўна, калі вайшлі саветы там і так далей, потым вярнуўся, але збольшага гэта был просто такі, ну, вораг, які знішчаў усё фактычна ў гэты час. Гэта адзінае, пра што варта нагадаць. Дарэчы, вот у экспедыцыях па вуснай гісторыі, калі размаўляеш з людзьмі, ці размаўлялі мы раней, зараз цяжэй знайсці рэспандэнтаў про той міжваенны час, то вельмі часта рэфрэнам з вуснаў беларускіх бабулек асабліва гучала, што і дзядоў гучала тое, што былі пад палякамі или не былі пад прыгнётам. То есть людзі, якіх не цікавілі нацыянальныя палітычныя справы, і вот, ніхто не перашкаджаў жыць і так, як яны хацелі, лічылі жыць, а вось в саветах так не было. Тут варта прыгадаць жудасную кулацкую аперацыю НКВД. Бліжэй уже да польскай тэматыкі, гэта, конечно, польская аперацыя НКВД, якая з 37 по 38 год, калі не памыляюся, са жніўня 37 по кастрычнік 38 года она разгарнулася, і по всему Советскому Союзу было арыштавана каля 140 тысяч польскіх шпіёнаў. Гэта аперацыя адна была адной з самых жудасных аперацый. Ну, куст, потому что там адсотак смяротных прысудаў складаў недзе каля 90, здаецца. Практычна ўсіх, каго арыштоўвалі, усіх расстрэльвалі. То есть яны ішлі як асуджаныя па так званай першай катэгорыі. Другая катэгорыя, гэта быў прысуд 5-10 гадоў за шпіянаж. Все, як польскія шпіёны ішлі. Беларусі па гэтай польскай аперацыі была арыштавана прынамсі 21 000 з паловай чалавек. Ну, тыя дакументы, якія мы маем, хоць
документы, до речі, статистика НКУС беларускага з нацыянальным складам і так далее, і так далее. І мы ведаем, што больш за 50% там, дарэчы, шлі беларусы па гэтай польскай аперацыі. Ну, паводле гэтай статыстыкі НКУС, адным з тых, хто загінуў, быў Браніслав Тарашкевіч. І тут жудасная гісторыя з Тарашкевічам, таму што зараз яна адкрываецца, таму што ён, калі не памыляюся, недзе ў лютым 1938 года быў асуджаны на смерць, а яго яшчэ паўгады трымалі ў камеры, білі, выбівалі з яго новыя паказанні. Фактычна его папросту быў нават не расстраляны, наколькі я разумею, папросту быў закатаваны, забіты, закатаваны. А іншая гісторыя, вельмі цікавая гісторыя з таго ж самага шэрагу, гэта Францішак Аліхновіч. Чалавек, які прыехаў у Беларусь займацца тэатральнай дзейнасцю, яго прапаганда працавала так, што ёсць умова, ён прыехаў у Беларусь працаваць, знайшоў нават працу ў віцебскім тэатры. Але як толькі ён атрымаў савецкі пашпарт, это была адна з умоў, каб ён там мог працаваць, ён адразу быў арыштаваны. Здаецца, это было 31 снежня. Пад Новы год быў арыштаваны і кінуты у салавецкі славуты слон, салавецкі лагер асобага прызначэння. Ён потым у 1934 годзе напісаў тую славутую кніжку Капцюра ГПУ, якая упершыню фактычна сказала праўду пра тое, што робіцца ў Савецкім Саюзе. Цудам вырваўся адтуль, таму што там проста яго адмянялі. На беларускіх палізнявольных також Браніслава Тарашкевіча ёсць такая цікавая гісторыя пра тое, яны ведалі адзін другога і сустракаюцца на мяжы, там ідзе ў столбцах была эта працэдура перадачы, і пра гэта потым нехта пісаў з іх, ці не Аліхновіч, уже не памятаю, што ён папросту сказаў: «Бронюсь, куды ты ідзеш? Яны заб'юць цябе». Ну, Тарашкевіч быў пэўны, што пасля польскай турмы што можа быць горш. Ну і загінуў як польскі шпіён. Сітуацыя палякаў была вельмі непростая, канешне, ў савецкія часы. Ну і потым, калі прыгадаць 39 год, то тут я працуючы і з вуснай гісторыі, записваючы ўспаміны людзей, размаўляючы пра тыя часы, ну гэта хутчэй уже тое, што было калісьці, зараз вельмі цяжка знайсці ўжо рэспандэнтаў. А раней, калі мы пачыналі гэту працу на пачатку стагоддзя, то можна было некалькі дзён працаваць у адной вёсцы. Хапала рэспандэнтаў, каб пра гэта размаўляць. І сёння так да гэтай працы далучыў яшчэ працу ў архівах, Нацыянальным архіве Рэспублікі Беларусь, архівах абласных, у прыватнасці ў Гарадзенскім архіве. І вельмі цікава, што зараз я бачу, наколькі вось эти ўспаміны людзей пра першых саветаў дапаўняюцца ўспамінамі дакументаў. Бо раней так не было. Тыя зборнікі дакументаў, якія друкаваліся у савецкай Беларусі і друкаваліся нават у Рэспубліцы Беларусь, уже незалежнай Рэспубліцы Беларусь, яны пра першых саветаў былі фактычна аднаго і таго ж плану. Это былі дакументы органаў савецкай улады, якія паказвалі, як пачала квітнець і развівацца заходняя Беларусь. Колькі школ, колькі заводаў. То есть это вот фактычна бралі гэтыя справаздачы органаў савецкай улады, друкавалі як тое, што было насамрэч. Пра настроі людзей, пра жыццё людзей ніякіх дакументаў не друкавалася. А спроба зазірнуць у гэтыя настроі праз дакументы архіўныя, она паказвае адно і тое ж, паказвае, што гэта спачатку велізарная радасць, зараз жыццё памяняецца да лепшага, прыйшлі вызваліцелі, прыйшло вызваленне, вельмі хутка, літаральна на працягу некалькі тыдняў жудаснае расчараванне. Хто прыйшоў, што робіцца наогул? Чаму гэта ўлада дазваляе забойства? Чаму гэта ўлада дазваляе рабаванне? Рабавалі пераважна, конечно, там маёнткі, нешта яшчэ, но людзі ўсё роўна былі здзіўлены, дзе закон, дзе наогул, што робіцца. Ну і вельмі часта папросту гэтая ўлада не сваімі рукамі, а падштурхоўвала іншых, як было з Раманам Скірмутам, якога забілі 7 кастрычніка 1939 года. То есть, калі можна казаць, што там у першыя дні таго верасня, калі пачалася савецкая агрэсія, былі такія стыхійныя акты, забівалі там леснікоў, якіх вельмі ненавідзелі людзі, бо міжваенны час, апрача праблемы недахопу зямлі, была праблема лесу вельмі востра стаяла, і лес быў вельмі важнай рэччу для жыцця. Вось ці асобных там землеўласнікаў забівалі, якіх ненавідзелі папросту. Тут у кастрычніку ўсё гэта змянілася ўжо. Тут уже ўлада вельмі жорстка паказала, што ўсё можна рабіць толькі з яе згоды. І Рамана забілі
скінуты забілі 7 кастрычніка 39 года. Вот это моцнае расчараванне, неразуменне, потым страх. Нельга нікому нічога казаць. Страх чалавека перад безлітаснай дзяржаўнай машынай, фактычна, гэта адчулі вельмі хутка. Праблемы з тым, што папросту паўстаў всеагульны дэфіцыт на ўсё. Бо гэтыя крамы, там склепы былі перапоўнены таварамі ў польскія часы, не было толькі грошай, каб это ўсё купляць. Ну а калі саветы прыйшлі, то там адзін злоты ішоў як рубель, і пачалася масавая скупка таго, што было, скуплялі фактычна ўсё, што можна было скупіць. І вельмі хутка, ну і потым прыйшла гэта дзяржаўная сістэма забеспячэння, якая у 40-м годзе неяк наладзілі гэта ўсё. А доўгі час это папросту, каб што-небудзь купіць, то па ўспамінах людзей у дакументы пра гэта сведчаць. Тое ж самае, трэба было вставаць о 4 гадзіне ночы, раніцы, там, о 5, займаць чаргу, каб толькі што-небудзь купіць. Што, неважна што, вот, просто гэтыя грошы кудысьці падзець, савецкія грошы, іншыя нейкія моманты. Пра гэта людзі ўспаміналі, ну, ўспаміны, вусны ўспаміны, ёсць вусны ўспамін. Заўсёды ставіш там пэўныя сомненні і так далей. Ну, тое ж самае чытаю ў дакументах. У дакументах архіва сёння, у дакументах якіх? У дакументах, якія збіралі агенты НКВД, агенты НКУС. Дзе яны адсочваюць настрой людзей, дзе ёсць выказванне людзей пра гэтую ўладу. Ну і рэпрэсіі. І жудасныя рэпрэсіі. Трэба было зачысціць гэтую тэрыторыю. І адна рэч, канешне, тут, пра якую заўсёды мы павінны памятаць, калі гаворым пра гэтае так званае аб'яднанне Беларусі, аб'яднанне ў выніку змовы Сталіна і Гітлера, аб'яднанне проста ў межах сталінскага канцэнтрацыйнага лагера, ў межах сталінскага гулагу. Вось это тое, што гэта старая мяжа, так званая рыжская мяжа, якая існавала з 21 года, яна ў 39 годзе, яна ў 40 годзе заставалася на сваім месцы. І па-ранейшаму ахоўвалі памежнікі. Ніякага свабоднага пераходу не было. Трэба было афармляць дакументы, не кожны мог гэта зрабіць, каб, напрыклад, з гародні паехаць у Мінск. Трымалі гэту мяжу, чаму я трымалі? Ну, для таго, каб проста пачысціць, правесці такія сацыяльную зачыстку там ад ворагаў заходняй Беларусі. То ж самае, відаць, было і на Украіне ў той час. Фактычна, можна казаць так, што нейкі момант наступае, калі людзі пачынаюць не толькі расчароўвацца, чакаць на змены. Мы ўпэўнены, што такая ўлада доўга трымацца не можа. Чакаюць нейкіх палітычных перамен. Ну і мы ведаем, што ў 41 годзе гэтыя перамены наступілі. Толькі не польская ўлада вярнулася, а прыйшлі нямецкія акупацыйныя ўлады, і пачалася іншая вельмі трагічная старонка гісторыі Беларусі. І, дарэчы, вось таксама гэта ў ўспамінах, ёсць у дакументах, ёсць все ж такі галоўнай ахвярай сталінскага рэжыму ў гэтыя часы ў заходняй Беларусі былі палякі. Тут можна згадваць пра гэтыя масавыя дэпартаты, 4 дэпартацыі насельніцтва з Беларусі, дзе, ну, прынамсі 120 до 120 тысяч чалавек была вывезена. З сем'ямі часта гэта вывозка была просто забойствам гэтых людзей. Вось, чытаючы дакументы пра настрой, там вельмі часта паведамляюць, суседзі прыйшлі, глядзяць на ўсё гэта, асабліва там у лютым 40-го года была першая вельмі страшная была дэпартацыя, бо там былі жудасныя марозы, 30-40 градусаў былі марозы, калі вывозілі людзей. Дзеці там малыя не дажывалі, пакуль іх давезуць да чыгуначнай станцыі, дзе чакалі эшалон. Все рабілася гэта уначы ці там раніцай, самы люты мароз фактычна. І гэта сімпатыя беларусаў, гэта спроба неяк дапамагчы тым, каго вывозіць. І вот это поўнае неразуменне, што адбываецца, за што, якія яны ворагі гэтыя людзі. Ну, але вот аказалось, што все былі ворагамі для гэтага савецкага рэжыму ў тыя часы. Ну і, канешне, вельмі важны момант, вось гаворачы пра гэтыя польска-беларускія дачыненні, Другая сусветная вайна, это дзейнасць арміі краёвай. Вот сённяшнія гэтыя все палітычныя затрыманні, арышты, і тое, што ідзе сёння з дзеячамі польскага, мясцовай польскай супольнасці Беларусі, з журналістамі. Сёння прачытаў, што пісальнік затрыманы, які, дарэчы, у свой час працаваў на нашай Ніве, адзін з польскіх журналістаў. То есть эта справа раскручваецца. І вот это вот, такое мне ўражанне ствараецца, што гэта вся гэта гісторыя з генацыдам, які пачынае раскручваць, расследаваць Генпракуратура Рэспублікі Беларусь. Адна з галоўных мэтаў паказаць удзел палякаў у генацыдзе супраць беларускага народа. Тут, канешне, вот будуць звяртаць увагу на дзейнасць арміі краёвай.
Я калісьці записываў успаміны Фёдора Нюнькі, уже покойны, уже нема з намі, кіраўнік беларускага таварыства беларускай культуры ў Літве. І вельмі цікавыя гэта былі ўспаміны, фантастычна цікавыя, дарэчы, на старонцы беларускага архіву вусных гісторык можна паслухаць. Там, між іншым, был сюжэт пра тое, мне цікавіла, якім чынам сашчучана была яго сям'я, яны апынуліся ў Вільні. Ён шчыра прызнаўся, што проста бацьку павінны былі забіць, магчыма, і нас усіх, арміі краёў. Нам пагражалі, мы проста збеглі за Шчучына ў Вільню, дзе была больш спакойна. Адам Станкевіч у адным з сваіх прац, он, памятаю, пісаў, прыводзіў, пераказваў ліст сваёй сястры з вёскі Арляняты, дзе хоць Станкевічы все паходзілі, якая казала пра розных партызанаў, якія прыходзілі ў вёску. Савецкія, там, літоўскія партызаны прыходзілі, польскія, казала, што польскія самыя кепскія, самыя злыя. І тут шмат можна чаго знайсці, разумееце, але ведаеце, тут, калі казаць пра армію краёў, чым яна рознілася тут ад савецкіх партызанаў, дачынення да мясцовага насельніцтва, літоўскіх, все партызаны паводзілі сябе аднолькава. Тут гераізм і бандытызм вельмі часта спалучаюцца адно і тое ж, і вельмі цяжка тут нешта адрозніваць і казаць. Калі я чую абвінавачванні, часам гучаць такія абвінавачванні, што армія краёў не воевала з немцамі, то прыгадваю гісторыю на самом пачатку, уже гісторыю той генеральнага губернатарства, той часткі Польшчы, якая была акупавана немцамі. Там была гісторыя, калі першыя атрады падпольшчыкаў, там, партызанаў арміі краёвай забілі некалькіх нямецкіх жандармаў. Я уже не памятаю, дзе там мясцовасць была. Немцы спалілі вёску разам з людзьмі. І для арміі краёў это быў сігнал, што трэба змагацца трэба, але так, каб не падставляць людзей. Тут ситуация на Беларуси, она істотна адрозніваецца в этом сэнсе, потому что, вельмі часто дзейнічалі просто нейкія групы, закінутыя там з усходу фронту, да, і свае таксама. Тут як не звярталі ўвагу, што ў выніку там партызанскай акцыі згарыць эта вёска з людзьмі, нават гісторыя Хатыні это паказвае, калі забілі нямецкага афіцэра, а потым пайшлі пераначавалі ў Хатыні. Па снегу пайшлі, пакінулі следы, прыйшлі карнікі, і з Хатыні было все скончана фактычна. Галоўнае, што я хочу сказаць, што дзейнасць адносін да мясцовага насельніцтва, і да, тут беларусы страдалі, конечно, асабліва тыя беларусы, якіх можна было падазраваць у нейкай там здрадзе, у калабарацыі. Тут гэты момант ёсць. Но в 90-е гады, здаецца, яшчэ было Верховны Совет 12-го склікання, была створана адмысловая камісія, якая займалася гэтай гісторыяй. І працавалі гісторыкі яшчэ таго савецкага пакалення, і ўрэшце рэшт прыйшлі да высновы, што армію краёў трэба лічыць таксама, далучыць да ветэранаў вайны, калі няма доказаў канкрэтна датычна канкрэтных постатей, што яны ўдзельнічалі ў нейкіх акцыях супраць мірнага насельніцтва. Сёння, наколькі я ведаю, папросту выкручваюць рукі гісторыкам з Інстытута гісторыі акадэміі навук, пісалі адпаведныя такія экспертызу, давалі наконт гэтай злачыннай дзейнасці палякаў падчас вайны, між іншым, каб выкарыстаць гэта падчас судовых працэсаў. Наконт, зразумела, гэта тэндэнцыя тых журналістаў, ці дзеячоў польскай супольнасці абвінаваціць у гераізацыі нацызма і падвесці пад крымінальны артыкул. Вайна гэта, конечно, страшная рэч, і гэтая дзейнасць тых партызанаў на Беларусі, толькі прыгадаю, што фактычныя адносіны партызанаў да 43-го года былі дастаткова такімі, то есть дзейнічалі ў згодзе, воевалі супраць немцаў, савецкія партызаны арміі краёў да 43-го года. В 43-м годзе Сталін абвясціў вайну арміі краёў. Это было звязана з знаходкамі ў Катыні, калі немцы пачалі паказваць ахвяр сталінскіх злачынстваў польскіх афіцэраў, калі Сікорскі, кіраўнік польскага ўрада, паспрабаваў стварыць нейкую міжнародную камісію, пасля гэтага ён загінуў у той загадковай авіякатастрофе над Гібралтарам. І сітуацыя памянялася, савецкія партызаны атрымалі загад пачаць фактычна ваенныя дзеянні супраць арміі краёў. Яна яшчэ ўдзельнічала ў той барацьбе, вось эта вядомая аперацыя Бура, калі спрабавалі вызваліць Вільню і аказалі фактычна дапамогу. Ёсць здымкі, калі там яшчэ армія краёвая, савецкія салдаты ідуць па вуліцах знішчанай, але вызваленай Вільні, але амаль адразу пачаліся арышты і знішчэнні даволі ўплывовай, між іншым, антыфашысцкай сілы, якая ў гэты час была. Тут палітыка зноў вмешваецца ў гэтай гісторыі.
І, конечно, гісторыкам трэба мець смеласць, упартасць і мужнасць, каб адстойваць свае навуковыя пазіцыі, не паддавацца на тое. Ну, тут не ведаю, што будзе і якая там даведка, хто яе напіша і падпіша. Не выключаю таго, што яна будзе зроблена так, як это трэба было. Апрача тых гісторыкаў, якія працуюць яшчэ ў інстытуце гісторыка, да ёсць іншыя у нас гісторыкі, якія сядзяць у парламенце там і гатовы падпісаць, называецца, кожную паперу і не думаючы пра тое, чым это абернецца для канкрэтных людзей, якое ранамней пасля цябе застанецца. Ось. І так заканчиваючи вже всю эту размову про свой міні-курс, просто, ну, для мяне гэта польская тэматыка яшчэ цікавая тым, што мы фактычна гаворым пра ролю і значэнне палякаў, мы даем нейкія ацэнкі гісторыі Беларусі, але фактычна мы адначасна ацэньваем яшчэ і саміх сябе. Свое ўласнае месца ў гісторыі. Ось. І пры тым, што, то есть я прыхільнік такой суб'ектнасці гісторыку, зразумела, што вельмі цяжка пісаць гісторыю, вось заходзячы толькі з таго, што вось твой народ я ад пачатку до канца ствараю. Таму што, ну, сапраўды гэта, ну, розныя перыяды гісторыі, розныя там страшныя трагічныя падзеі ў той гісторыі. Асабліва сітуацыі Беларусі, такой краіны памежжа, народу памежжа, дзе ёсць усход, захад, дзе весь час нешта заходзілася на гэтай зямлі, шлі гэтыя змаганні, цягнулі ў розныя бакі, палітычна і вайсковым шляхамі, там, канфесійным шляхам. Это все вельмі цяжка, але мне здаецца, все роўна трэба заходзіць з таго, што наша гісторыя, мы яе стваралі, і мы яе будзем ствараць і ацэньваць свой рэальны ўнёсак. Вось. Тое, што мы там з дапамогай гісторыі ствараем вобраз ворага польскага, маскоўскага, ці там нямецкага, ці яшчэ якога-небудзь там, ну, гэта бесперспектыўна, таму што ад гэтага нічога не памяняецца. Ворагі тыя былі і ёсць, але все ў рэшце рэшт наша гісторыя павінна залежыць толькі ад нас, ад нашых намаганняў. Што, дарэчы, паказваюць і сённяшнія, недаўнія сённяшнія падзеі. Дзякуй за ўвагу. Калі ласка, пытанні ўжо ёсць. О, настала трохі болей. Незначна, але болей. Дзякуй вялікі, Алесь. Вельмі это все, конечно, цікава, і, конечно ж, шкада, што мы зараз вот абрываемся, што не будзе яшчэ працягу гаворкі. Можа, хіба што ў іншым фармаце крыху пазней яшчэ пагаворым, таму што тут, мне здаецца, што пытанняў вельмі многа, таму што тут тэма, якую мы не так часта прагаворваем, і як вот на маё разуменне, вот тэма гэта найперш, вот што самае важнае для нас, это тэма, уласна, беларускай ідэнтычнасці. Вот гэтая тэма Польшчы і палякі ў лёсе Беларусі, бо з аднаго боку это сапраўды Польшча і палякі, з другога боку гэта вот тыя палякі мясцовай гадоўлі, так, якія проста так, это частка нашага ландшафта, фактычна. Якія прынялі польскасць як сваю ідэнтычнасць. І як бы, ну, абсалютна без ніякіх з нулёвымі на гэта падставамі, як бы вот з іншага пункту гледзяшча, а з іхнага гледзяшча гэта было якраз так. У мяне, конечно, як звычайна многа пытанняў. Я вот перш чым спытаюся ў аўдыторыі, якія ёсць пытанні, я хочу вот спытацца вот не зусім пра сённяшняе, а хутчэй пра то, што мы мінулы раз казалі. Калі вы казалі, што літоўцы казалі, што была ў іх такая думка, што гэта Крэўская унія уратавала ад беларусізацыі. Вот такая была фраза, мне это было страшэнна цікава, потому што я такога не чула, што вот яны былі уратаваныя ад беларусізацыі. Якая была пагроза беларусізацыі вот з пункту гледжання тых маладалітоўцаў? Не, гэта не літоўцы казалі. Літоўцаў галоўныя прэтэнзіі былі да Люблінскай уніі, да палякаў. Это галоўная трагедыя польская гісторыя, Люблінская унія, коланізацыя і так далее. Гэта пісаў Роман Скірман. Роман Скірман імкнуўся ў сваёй публіцыстыкі паказаць роль і значэнне Русі і Беларусі. І ён, это самае, гаворачы пра гэту унію, Крэўскую унію, он пісаў пра тое, што, між іншым, параўноваў і казаў, што калі Польша прыйшла, Крэўская унія, першая такая унія з польскім каралевствам, то гэта дапамагло спыніць беларусізацыю. Прыйшоў каталіцызм. Так, а што значыць беларусізацыя вот у гэтым сэнсе? Ну, гаворка ішла пра тое, што папросту гэта суседства са славянамі, з беларусамі, ці з русінамі ў тыя часы, можа, русіну трэба казаць,
Просто весь час прыводзіла да таго, што гэта тэрыторыя, якую засялялі балты, яна змяншалася з кожным стагоддзям, все больше, все менш і менш станавілася. Ён піша там пра востраў, піша, што гэта вот спачатку гэта был велізарны матэрык балтскі, а потым это стала выспа там невялічкая. Мгм. А беларускае мора яе амывала і з'едала эту балтскую выспу фактычна. І гэтыя уні былі вот паратункам, таму што прыходзіў каталіцызм, і вот эта вера тут дапамагала ўжо некая, разам з ёй шла і польская культура, і спыняла трошки этот працэс беларусізацыі. Ну, такая канцэпцыя была Романа Скірмана. Мгм. Не ведаю, адкуль ён взял. Ён же не быў гісторыкам, але Мгм. можа ад Канстанцыі Скірман нешта было, бо яна яго раней пачала, і мне здаецца, што яе гістарычныя працы інспіравалі яго дзейнасць Мгм. Романа Скірмана. Ага, дзякуй, зразумела. Я зараз спытаюся, у каго якія ёсць пытанні, у тых, хто цяпер прысутны. Каб мы маглі ўсё ж такі пачаць абмеркаванне, абгаворваць тое, што нас хвалюе, тое, што нам цікава, тое, што недагавораным застаецца. Тады Бо няма пытання. пакуль, я думаю, што проста рыхтуецца, пакуль ёсць пытанні, я вот наконт адносін на ўсходняй і заходняй Беларусі пасля 39-го году, пасля ўз'яднання. Вот з аднаго боку, вот то, што вот уже мы казалі, што заходняя Беларусь моцна расчароўваецца, тая, якая спадзявалася нейкім чынам, вот это нацыянальныя элементы, нацыянальныя дзеячы, якія спадзяваліся, вот які меркавалі, што это польскі нацыянальны прыгнёт вельмі моцны, ці не прыгнёт, уціск вот такі вельмі моцны, і што якраз без савету могуць быць паратункам, а расчараванне прыходзіць не толькі ў іх, но зразумела, што ў ўсяго насельніцтва. І вот тое, што вот вы казалі, што як бы з заможнай краіны яны раптам апынуліся ў галечы. Было як бы все было, і тады пачынаюцца гэтыя гісторыі пра тое, што вот за Польшчай у нас гэтыя брамы кілбасамі падвязвалі. Так што, маўляў, за Польшчай это было ўжо такое багацце, так багата жылі, а тут, значит, прыйшлі саветы і все мы згалелі. Бацька згадываў, калі яны там на Пеншчыне святкавалі каляды, то абавязкова там і тыя там манашкі, якія з імі былі, яны абавязкова казалі: дзеці, вот бачыце, у нас тут мы святкуем каляду, у нас тут такі багаты стол, у нас вот такі Езус прыйшоў, так у нас тут раскошна і цудоўна, але нам трэба абавязкова памаліцца вот за нашых братоў, вашых раўналетак па-за ўсходняй мяжою, у якія не толькі не святкуюць каляды, якімі няма чым святкаваць, якімі бульбы няма каб пад'есці. І вот ён казаў, што это было вельмі моцнае дзіцячае ўражанне, вот гэтае, што у нас як бы мы жывем, вот все добра. А тут оказывается, что вот такие самые, як мы, вот неяк, вот, и причем, что вот такие же самые, просто вот наши браты, як бы они там пакутаюць і мучацца. І, это, конечно, могла быть шчырае спачуванне, это могла быть таксама прапаганда. Як бы вот это вот, могло спалучацца і так, і так. І вот сыходзячы з гэтага, вот я хочу спытацца наконт таго, што калі, што мяжа засталася узброеная пасля ўз'яднання так званага, але мяжа ж засталася ў свядомасці людзей вельмі моцная. Яна паступова зарастала, але вот было ж гэтае стаўленне заходнікаў да ўсходнікаў, як вот калхознікі, там вот такое вот што. Вот калі, вот з чым, вот як гэта было, вот як вот гэта вот ваши там рэспандэнты пра гэта расказваюць, што вы пра гэта мяркуеце? Вот менавіта пра гэтую мяжу, якая она вельмі каротка была, это там дзесяцігоддзе фактычна. Але гэтае дзесяцігоддзе зрабіла нейкі гэты шнар у свядомасці людзей у дачыненні адно да аднога. Я адкажу, толькі хочу такі яшчэ момант прыгадаць, вы казалі пра прапаганду. Сапраўды, прапаганда была з абодвух бакоў. І, напрыклад, у меня былі такія ўспаміны, вельмі цікавая жанчына, якая прыгадывала, як яна ўпершыню бачыла бальшавіка. Бо прапаганда, розная прапаганда, там казалі, бальшавікі гэта чэрці наогул. Там дзеці верылі, што, значит, там хвост павінен быць, там рохнікі. І вот аднойчы нехта там са старэйшых хлопчыкаў павёў яе там бліжэй да мяжы, глядзі, там бальшавік. Яна ўбачыла бальшавіка, памежнік стаяў. Была так расчаравана, там не было ні хваста, нічога не было. Але з іншага боку, ведаеце, эта прапаганда, савецкая прапаганда была вельмі моцна, хіба перамагала у заходняй Беларусі, бо ёсць цікавая гісторыя з кніжкай Аляхновіча.
о капцюрах ГПУ, якая выйшла, і ўспаміны, ну, запісы ў дзённіку Максіма Танка, які прыгадваў. Эту книжку раздавали там, продавали танно, и просто раздавали, каб люди читали, ведали, что там у тым Союзе робіцца там. А ён прыгадвае, што да, хлопцы взяли гэтую книжку, ім там нехта даў, паглядзелі, пасмяяліся і скурылі. Все это хлусня, это полиция все это придумала, польская. Насамрэч нічога такого быць просто не может. И так далее, и так далее. А наконт адносінаў заходнікаў і сходнікаў, тут так, такое ёсць. Тут вот у нас 3 гады мы працавалі ўздоўж былой грэчаскай мяжы. То есть у цэнтры Беларусі мы так працавалі з блога савецкага боку, там это была Мінская вобласць, Віцебская вобласць і Брестская вобласць. І записывали ўспаміны тых усходнікаў, заходнікаў там, ну, і выразна відаць, там вот тут на мяжы вот наогул не было ніякіх ілюзій і ніякай радасці не было. Бо гэтыя памежнікі заходняга боку добра ведалі, як жывуць на ўсходзе. І казалі пра тое, што, ну, напрыклад, прагучаў такі тэрмін «нямая мяжа». Нямая, эта граница была не мой границей. Чаму пытаюць? Таму што тым з усходнікам забаранялася размаўляць. Вельмі часта там же не было такого, як сёння. Там доўгі час просто не было нічога ўмацавана, было просто пазначана трошачкі там дрот калючы і ўсё гэта. І тыя сельскагаспадарчыя працы на зямлі шлі побач з гэтым дротам фактычна. І можна было размаўляць сваякам. І вот заходнікі крычаць там: «Маня, як ты там жывеш там?» Тая маўчыць. Ты што, анемела? Як там пра сваякоў пытаюцца? Слова ніхто не скажа, таму што недзе побач ведаюць, што слухаюць, там назіраюць памежнікі. Слово скажешь, заберуць. Ведалі пра тое, што рэгулярна просто арыштоўвалі мужчын, не то, што там сажалі, дэпартавалі ад мяжы мужчынскае насельніцтва з усходняга боку. А замянялі, напрыклад, там з Берасцейшчыны вывезлі кагось, а прыехалі з Магілёва, паселілі тут мужчыны, там ці заставались толькі жанчыны і дзеці былі толькі там. І бачылі, як яны жывуць і працуюць просто. Бачылі, наколькі гэта такая, ну, нэнза там вот тых калгасак і все гэта. А потым был еще такі канфлікт з усходнікамі. Чаму? Таму што прыйшлі саветы і прыехалі так званыя ўсходнікі. Кадры все адтуль. І часта гэта былі не то, што нейкія там добрыя кадры, там, ну, ехалі просто, тут, ведаеце, тут можна было прыехаць і сабе маёнтак зарабіць вельмі хутка. Бо там нічога няма, тут ёсць, асабліва на пачатку все там было, можна было набыць там, і прыехалі са сваімі звычкамі там карупцыі там, і хамства там, і нахабства, і іншае. Да, і вот на все гэта глядзелі, гэта выклікала вельмі моцна незадавальненне. Быў яшчэ перыяд, калі ўжо ў 44-м годзе, калі вот эта мяжа, ну, мяжу наогул знішчылі немцы фактычна. Тую мяжу, рэшты мяжу знішчылі немцы ў 41-м годзе, калі акупавалі ўсю Беларусь, она ўжо знікла, нічога не было, там уже былі іншыя парадкі. У 44-м годзе таксама гэта все прайшла Чырвоная армія. Это была ситуация такая тяжкая, але все равно заходняя, шоу, сплошная линия фронта шла, и все там горело и палало. Але все равно заходняя Беларусь была богатейшая. И вельмі шмат аповедаў про то, як в 45-м, 46-м годзе ішлі і ўсходнікі про гэта згадваюць. Наши бацькі пашлі ў Польшу. Якую Польшу? Ну, куды вы? Брест пайшлі ў Польшу. Там у Гродно пайшлі. А чаму туды пайшлі? А там можна было зарабіць, там можна было працаваць і нейкую там ежу прынесці там да хаты. У нас нічога не было, а там от было гэта там. І вельмі цікава тое, што размаўляеш з старымі людзьмі ўздоўж гэтай мяжы, то часам было такое, што куды вы зараз паедзеце? А мы поедем у ту вёску. А то вы ў Польшу поедете. Эта мяжа, яна сидіць у памяці. Она застаецца ў памяці. І я б сказаў так, што гэта сёння можна казаць, што нават успаміны і вот памяць пра гэты 39-й год, то есть 39-й год, калі трактаваць там, ну, у катэгорыях П'ера Нара там ды іншых як месца памяці, то можно сказать, что у нас есть два места памяти сегодня. 39-й год – это два места памяти. Это, ну, место памяти официоза, які там убивают головы школьникам, что это такая вот з'ядначэнне, аб'яднанне, там, поспех, супер, там, перамога беларускага народа, дзякуючы вот камуністычнай партии, яе там кіраўніцтву, Сталіну и так далее. Вось это такое ёсць. А ёсць іншае, гэта памяць людзей, якая, на жаль, Беларусі няма такой звычкі, як это ёсць, напрыклад, у Польшы, калі старыя дзеляцца, распавядаюць і неяк вот паказваюць, што ёсць іншая гісторыя. У нас часта старыя маўчаць. Вот нам, чужым людям, рассказывают, а своим не рассказывают. Это по принципу меньше ведаешь, что лепш спишь там. И все это. И у нас это две памяти фактично існуюць.
Ёсць памяць вот пра тое, што гэта была трагедыя 39 год. І ёсць памяць пра тое, што гэта быў нейкі поспех. Ну, нават пра нацыянальны сёння не гавораць у нас афіцыйна поспех. Які нацыянальны? Як гэта сказаць, нацыянальны поспех? Аб'яднаўся беларускі народ такая. Ну і ведаеце, што сёння ж эта ідэя выказана 17 верасня рабіць дзень там яднання, ці як яго называюць. Абсалютна вот что-то спісана з расійскай гісторыі, з іх гэтага дня, які там 4 лістапада, здаецца, у Расіі адзначаецца дзень. З'яднання некое такое. Да, з'яднання, то есть это связано с этой смутой, так званой Лжедмитрием, там Минин и Пожарский, там и так далее, и так далее. А у памяти это людей застаецца, и вот, то есть, ну, так, едешь по Беларуси, не адчуваеш гэтай разницы, пачынаеш размаўляць з людьми, адчуваеш розніцу, адчуваеш розную, то есть, ну, на 30 годов, ну, амаль 30 годов, меньше, там, 20 годов, да, вот это меньше было советской влады. Гэта вот паўплывала вельмі істотна, паўплывала шмат на таго заходняй Беларусі. І да гэтага часу вось это ўсходнікі не фігуруюць як сапраўды галодныя калгаснікі. Просто галодныя калгаснікі прыйшлі, а ў нас гэтага не было там. Хаця таксама іншыя моманты ёсць, там у ўспамінах прыгадваюць бацькоў сваіх, это ўсходнікі прыгадвалі, якія калі саветы пайшлі на захад, сказалі, ну зараз гэтыя палякі даведаюцца, як мы тут жывем. Зараз яны атрымаюць тое, што мы тут 20 гадоў атрымлівалі, такое зларадства было. Яны там нехта радаваўся, ну зараз паглядзіце, як добра мы жывем. Но это аказалось так у сямейным коле, таму што страшна было нешта прагаварыць услых, уже ведалі, што гэта такое. І сталінскі рэжым, трэба было маўчаць і ні з кім нічым не дзяліцца. Мне гэта сапраўды, то есть тут это такая беларуская гісторыя, велізарная маса такіх падзей неадназначна. Я кажу про одно, но можно, конечно, іншае адзначыць. Напрыклад, Евген Миранович, Олег Латышон, якія беларусы, выдатныя беларускія гісторыкі з Беластока, якія жывуць у Польшы, яны ўпэўнены, што вот калі б не гэта 39 год, папросту беларушчына бы знікла зусім, што гэта дала нейкі такі штуршок. То есть не то, что дараджэй, но просто падтрымала беларушчыну наогул. А так яны ўпэўнены, што это просто все бы канчаткова загінула. Можа, нейкі сэнс у гэтым таксама ёсць. Все ж таки, да, тут, калі казаць пра нейкія вот плюсы нацыянальнай справе, то першае, што было зроблена, конечно, беларускіх школ. Але калі я чытаю дакументы, архіўныя дакументы пра гэта, то бачу одну цікавую рэч. То есть тыя чыноўнікі, якія ехалі з усходу ў заходнюю Беларусь. А заходняя Беларусь, дарэчы, вот калі саветы займалі ў 39 годзе, гэта была вся Беласточна, і гэта была яшчэ Ломжа, то есть, ну, это уже такая этнічна-польская тэрыторыя, фактычна. Ломжа гэта была частка варшаўскага воеводства, калі не памыляюсь, у той час. Яны абсалютна былі ўпэўнены, што тут жывуць толькі беларусы. І значит, школы павінны быць толькі ці на беларускай мове, ці на расійскай мове. Ну, вельмі часта там стваралі беларускую школу, выкладалася па-расійску, і так далее. А ў 40-м годзе там пачалося просто масавае абурэнне. Там у школы пайшлі дзеці, калі не памыляюся, з 1 студзеня 40-го года. І адразу пачаліся хваляванні. Бацькі не пускалі. Чаму? Потому што велізарная маса людзей, якія просто дзе жылі, польскія вёскі, польскія мясцовасці. Яны абсалютна не разумелі ні беларускай, ні расійскай мовы. І ў 40-м годзе, недзе ў маі, там бліжэй к канцу гэтага першага такога неўдалага навучальнага года, улады пачалі вяртаць польскую мову ў школы. Вяртаць польскіх настаўнікаў, тому што яны неяк зразумелі, што, аказваецца, тут ёсць палякі, якія проста нічога не разумеюць і дзяцей не хочуць аддаваць. А так была поўная упэўненасць, што ці рускія, ці беларусы тут жывуць, і больш тут нікога няма. То есть абсалютна не ведалі, куды яны наогул ідуць, і што там хто там жыве, і так далее, і так далее. А гэтыя школы, да, мне было цікава, дарэчы, я распытваў людзей пра беларускія школы. А школа у вас якая была? Беларуская ці руская школа, ці расійская школа? І быў вельмі здзіўлены, таму што звычайна чалавек не мог на гэта адказаць. Ну так, польская мова не была. А якая ж была мова у нас? Ці руская, ці беларуская? Вот просто і ў такім ступары часта былі гэтыя старэйшыя людзі. А хто вучыўся ў польскай школы, хто закончыў там польскую тую школу даваенную, то это было таксама для мяне вельмі цікава. Я аднойчы папросту такі для сябе зрабіў праект «Польская школа на Палесе». І записываў ўспаміны ў 2 ці 3 вёсках пра гэту польскую школу. Быў уражаны, калі там чалавек, якому гадоў 90, і ён мне расказвае цэлую паэму на польскай мове.
Ну, можа, это просто вот тая памяць так это вяртаецца дзіцячая. І калі я пытаўся, вам хіба цяжка было в гэтай школе вучыцца? Ну, польская мова, ну адкуль тут да Палесі польская мова? Люди смеялись, як это цяжка. Якое там цяжка? Це ж польская мова. Ну, а потым зразумела, ну, вельмі такой цікавы рэч для беларусаў характэрную хіба там. Мы-то беларусы, канешне, але ж мы жывем у Польшчы. Трэба хадзіць у польскую школу, каб ведаць польскую дзяржаўную мову. Той же самый Советский Союз, где русская мова, ну, ж была, да, у нас тут вроде Беларусь, но ж есть школа такая офіцыйная, дзе трэба хадзіць і ведаць там. Вот это так неяк от згода на тое, што от ёсць дзяржава, якая праводзіць палітыку, мы яе прымаем. Ну, тут зразумела, што я размаўляў з людьми, якія там наведвалі тыя польскія школы там першыя на пачатку 30-х гадоў, там уже 20-е гады, там такая была, то есть былі з дзецьмі, і да іх там настроі бацькоў не даходзілі, канешне. Нават мне было цікава, мы працавалі спецыяльна ў тых вёсках, дзе былі ячэйкі грамады. То есть я знайшоў дакументы, напрыклад, Воложенскі павет, там вельмі шмат было грамадоўцаў. І спецыяльна ехалі ў тыя вёскі, дзе была грамада. 26 год, это ж просто выбух грамады. Такого ніколі не видала беларуская гісторыя, такая палітызацыя вельмі актыўная. Это партыя, якая там налічвала 100-120 тысяч чалавек напрыканцы года. Ось, і размаўляў у гэтых грамадаўскіх вёсках. І я ніколі не знайшоў чалавека, хоць шмат было размоў, які прыгадаў пра тое, што да, у нас была ячэйка, і мои бацькі былі ў гэтай ячэйцы. І зразумеў чаму, таму што ну так грамада развівалася, але гэта была тайна. Дзецям пра гэта нельга было казаць, і ўсё рабілася, каб дзеці не ведалі пра тое, што чым бацькі там, дзе яны збіраюцца, там вот нешта абмяркоўваюць і гэтак далей, гэтак далей. І было вельмі дзіўна, прыязджаеш у вёску, якая па дакументах абсалютна такая беларуская рэвалюцыйная вёска. І ніхто нічога не можа сказаць. Не, нічога не было там. Якія там беларусы там? Нічога, ніхто тут нічога не рабіў. Вот это вот в нейкім сэнсе арыентаванасць на дзяржаву, якая вот ведае, што рабіць, а мы толькі вот, ну, жывем тут, ну, што мы можам, і дзяржава, і так далей, так не адчувальна ў настроях шмат каго. Ну, тут, канешне, гэтыя людзі перажылі страшны 20-е стагоддзе. І першы савет, это была такая зарубка на памяці, нямецкая акупацыя, тая партызаншчына розных адценняў там, і пасля вайны ж таксама. Кароче, апошняя дэпартацыя насельніцтва з Беларусі, это 52 год. Это зусім недавно. Это вывезли, калі не памыляюся, 8 тысяч семей. Кулаков. Якія там кулаки на выборы. Пасля этой войны страшны. Я вот гэтым летом я специально поехал, меў списы. То есть кого вывозили, вот это апошняя депортация. И поехал по тых вёсках со списами людей, вот кого откуль вывозили. И та же самая история. Мы не ведаем. Никого, про что вы говорите? Все нормально было. Я называю прозвище, начинаю спрыгадывать. А так, ну было ж гэта так. Але вот мне такая, так само специфика памяти беларускай, не беларускай, все гэта. Лепш не згадывать такие рэчы, а вот не згадываешь, оно потом мне так вот и забылося. Трэба специально вот просто называть прозвище, казаць, а там вывозились сем'і, так само и там были, например, дети 52 год депортации, 48-го года, 50-го года нараджэння. И я меў такую еще надею, что может кагосьці застану. Ну, закончилось после смерти Сталина, мы же вернулись. Ну, экспедиция у меня была такая с своими властными намаганиями, была не протягла, никого не знайшоў, и такое засталось ўражанне, что большая из них, калі уже сняли з них забарону вяртацца, они просто съезжали куда-нибудь, ну, в Польшу, случайно съезжали. Нават православные требовали, ухитрались адметить некие документы, ехать в Польшу, тут не заставаться никуда. Тем больше вертаться в свою вёску, а что там засталось? А там ничего не засталось. Хату забрали, землю забрал колгас, это 52 год, это уже конец коллективизации в Заходней Белоруссии. И мы же и приезжали, а потом вельмі хутка оттуда снова заезжали, заникали, и никакого следа не осталось. Відаць, Это вельмі цікавая тема. такая вот калектыўны боль, ці горыч зрабілі тое, што вот беларуская памяць не засталася. Якраз вот пра грамаду, там пра беларускія справы, пра тое, што штосьці беларускае рабілася, то калектыўнай памяці яно сціраецца, потому што яно таксама некае небяспечнае. І застаецца все, што заўгодна. Вот я сутыкалася з такімі, што, напрыклад, які-небудзь персанаж
Ой, ён прайшоў там 3 класы польскай школы. Но все ж там все в школе вучыліся, все адукацыю некую ту савецкую уже, якую маглі атрымлівалі. Но калі ён прайшоў 3 класы польскай школы, то ён ужо там галава, ён ужо там самы адукаваны на вёсцы персанаж, і ён сапраўды штосьці раскажа, ён сапраўды штосьці ведае. Я некалькі разоў з гэтым сутыкалася, што вот там 3 класы польскай школы мянялі ўсё, і стаўленне да людзей, які прайшлі 3 класы польскай школы, такое вот таксама такое іранічна з павагаю. Вот. И вот этот... И вот Ирина, это... вы не забывайте, что это вот, ну, 4 класса всего вы были в польской школе, а вы учились в этих 4 классах 6 годов, коли не помиляюсь, 7 годов. Там было так, что вот 3 класс 2 года, 4 класс 2 года. То есть это, ну, вот трохи, там было такое растягнутое навучание было, и ну, зразумело, что это... И потом кадры наставников были хіба лепш падрыхтаваны, все ж таки Советский Союз. Советская эта система, это все ж таки, ну, заўсёды идеология была вот на першым плане, нават там физик, там математик, не важно. Ідэалагічна падкованы павінен быць. Это галоўнае. Вот, і нават уже пазнейшыя часы згадваючы, і, конечно, это лёс настаўніка тут яшчэ одна асобная сторонка трагічная, потому что нават калі про сённяшні дзень казаць про все гэтыя несчастныя выборы і школы, і гэта настаўнікі, якія сядзяць невядома кім яны сябе уяўляюць у гэты момант, настаўнікамі ці нейкімі рабамі там, все гэта. И вот это, конечно, уплыў этих людей на детей, но вот, поведно, такі ён і быў. Абсолютно такі ён і быў. Я памятаю, як у Сапоцкім нас насмешили. Ну, вот, пригадывала жанчына, як это пришла настаўніца в 39-м годзе. В Сапоцкім там была такая польская мясцовасць, там стварылі новую российскую школу. И неяк яна нейкай ломанай там мовай тлумачыла ім про Сталина, про Ленина, там, про Ворошилова, что-то такое распавядала про тех советских героев. А в конце сказала там: все это, дети, вы должны запомнить. А запомнить в языку польским, значит забыть. И счастливые дети закричали: запомним, прошу пана, запомним. Прошу пана. Ну, Такі несуразності. Я якраз хотіла запитатися про настрої в Сапоцкім тепер. Як Сапоцкім живе? Про Сапоцкім? Гэтымі днямі. А что, Таня, вы хотели запытаться? Я некалі там была давным-давно. Мне там соображала. Ну, вельмі цікавая мясцовасць. Там такая польская спальшчызна, там такая она такая, як это сказать, ну, такая вот рекламная, то есть на вынос, что называется. Там, калі бачыць чужого человека, там заезжаешь, и некий чужий приехал, ну, на вот, памежны рэгіён, тут яшчэ. Заўсёды цікавасць да чужих, хто тут, што яны ездзяць там. А чуеш адразу польскую мову. А мы там працавалі хіба 2 тыдні працавалі, до нас пачалі прывыкаць. І мы часам бывало так просто цікава, як паміж сабой. То есть, да, вот у краме, там на вуліцы толькі польская мова, там, чым стары чалавек можа сказаць: вот тут праклятыя беларусы прыйшлі, нас акупавалі. Дарэчы, там былі студэнты, якія так ашалелі, як гэта беларус кагосьці акупаваў. Сапоцкім, напэўна, акупавалі. А там просто старые копаюсь бульбу. Там мы подошли так сзаду, так под плот. По-белорусски размовлять между собой. Белорусизация так само их стала. Но некий новый человек, чужой человек, это одразу треба сказать, демонстрировать: мы тут поляки, мы правдивые поляки. Мы больше поляки, чем поляки в Варшаве. Там, и так далее. Ну, вельмі цікаво. Там, до речі, теж такая войовничая мясцовасць. Там шли гэтыя вот этот регион, там до 55-56 года шла антисоветская война. И гэтые отряды партизанов антисоветских, они приходили из Литвы, уходили в Литву, типа, с Польши, там такий трохкутник, польско-белорусско-литовский, Августовское поозерье, лясы, речки, озера, и там вельмі тяжко было змагаться с теми партизанами. И в Сапоцкім довольно шмат про гэтых историй было. Яны ж под Пруссией были, правда? Что? Ну, это же один кавалок Беларуси, який був під Пруссией. Ну, після так. Речі Посполитой. Адзіныя, якія не в Россию потрапили, а в Пруссию. Так что, если их там была межа с Пруссией. Там было, вот, когда будовали это Августовский канал, то там было... Там это же была Пруссия, а не Россия. Это же в Беларуси один и не российский закуток. Ну да, там была Сувалкская губерния, до речі. И вот, когда будовали, там в Сапоцкім приехал довольно шмат рабочих будовников с Польши. То есть там такие вот, сапраўды была такая миграция працоўная была на гэта Августовский канал еще при 19 стагоддзі, что для их вот память про гэта
іх захавала, ну і нейкія іншыя рэчы там таксама памяталі, бо нават цікава, там смешная гісторыя, такая загадка гістарычная, самы доўгі мост у свеце, там, у Европе. Там. И это, оказывается, мост праз Нёман у Коўні. Бо там таксама былі, мяжа была Сувалкская губерния, а в королевстве польскім дзейнічала григоріанскі падлік часу. И там, калі праходзіш гэты мост, то 12 суток это займае, там 13 суток займае, адразу час мяняецца. Такая цікавостка. Памяць про гэта такая, конечно, панішчаная, але трохі про гэта ёсць. І неяк сваю адметнасць спрабуюць захоўваць. Ну, калі пачынаеш капацца ў той памяці про апошнюю вайну, то я, напрыклад, распытваў, тым Сапоцкі не распытваў людзей про 39 год. І меня цікавіла, про каго яны скажуць нашы. Хто для іх нашы? 39 год. І нашых наогул не было. Была польское войско, были советы там, потом пришли немцы там. А вот слово «наши», то есть повинно было по логике сказать «наше польское войско». Это просто польское войско. Там кожное войско – это просто некое войско, мы тут себе живем и не все это переживаем. Такая просто некая такая отхильность от этой улады. Дистанция до улады, до войска этих уладов. Кожной, причем, улады дистанция. Это ж такая несубъектность. Так, это вот такая историчная несубъектность. Это вот не отчувание себе субъектом в истории. Коли вот по нас проходят... Это вот я, по сутности, про усе советы, коли вы вучили там историю Беларуси. Так само там польско-российские войны, шведские войны, такие войны, всякие войны, а белорусы в этом дело не берут. И так бы-то сидят, они посярод в этой мапы и глядят голову то направо, то налево вочками, туды-сюды, як тут вот летают всякие войски. Это вот это самое же вбивание в голову вот этой отсутности субъектности. Это же так само вельми важный момент. И вот это все этой истории, как раз что вот вы нам рассказываете, в этой польскости, Польши и поляков, Люся, Беларусь, это так само же вельми важный момент вот разумения, где проходит, вот где починается, и доколь не досягая вот это разумение белорусской субъектности. Татьяна. Зусім агульнае пытанне, як не гісторыка, который все гэта слухае. І палітыкі так кажуць, прынамсі цяпер, і не толькі беларускія. І вы сёння сказалі, калі вы цытавалі Ластоўскага. Трошку гучней, Татьяна, калі ласка. Да, голас, калі ласка. Калі вы цытавалі Ластоўскага, што ў нас ёсць, што мы паміж двух ворагаў. І калі вы скончвалі, вы казалі пра тое, што вот гісторыя, і таксама вы ўжылі слова вораг. І мне гэта некамфортна слухаць, што гісторыя это тое, каб даведацца, хто вораг, а хто не вораг. Мне хочется больше объективно погляду на то, як громадство развивается, а не то, что вот это наше, это не наше. Вот так, а не так. Не, ну, по-перше, наратив некомфортный. Я якраз аспрэчваў гэтую дактрыну тых ворагаў і паказваў, то есть для меня вельмі важны быў якраз Ластоўскі, які казаў пра іншых. Про то, что треба от себе заходить и перш глядеть на власны унёс такую гісторыю, такие оценивать. Ведаеце, калі вы говорите объективно и история, тут вот як это, ну, что значит объективно оценивать? Я оцениваю, с какой позиции оцениваю. Я белорус, я белорусский историк, я атрымаў пэўнае выхаванне, там, пэўную адукацыю, там. Я там валодаю нейкімі там методами историчного познания. Окей, я просто застаюсь еще при этом живым человеком. И когда я пишу некую историю инших людей, то есть я человек, пишу историю инших людей. Ну, это настолько вот все вот это человечная это наука, история, что можно претендовать на объективность, но это выкликает просто у серьезных людей смех. Я вот объективно написал историю. Ну, какую объективную историю ты напишешь? Она около смея, это объективная история. Это процесс, які ствараюць люди, які ўмудзельнічаюць.
И тут, конечно, тут можно некие параллели с литературой проводить, и, дзейнасці гісторыка, і такія рэчы непазбежныя просто. Просто калі пішаш нейкую працу, трэба паказваць, з чаго ты зыходзіш, калі аналізуеш, то і ўсё. І потом вельмі важная частка гісторыі ведаць дакумент. Я кажу пра гэтыя дакументы, на якія спасылаюсь. Але тут таксама ёсць такі падман. Вот гэтыя савецкія зборнікі дакументаў, пра якія я таксама казаў, таксама дакумент. Ведаеце, калі береш дакумент, то трэба вельмі добра разумець такую важную рэч, то мы до конца не ведаем, хто ствараў гэты дакумент, і з якой мэтай ён ствараўся. Гісторыкі часта зыходзяць з таго, што дакумент это некі такі срэз там аб'ектыўнай рэчаіснасці, якая была там, гістарычны след там. Ну, неправда гэта. Чалавек, які стварае дакумент, піша там, напрыклад, пра тое, як там колькі школ беларускіх яны стварылі ў 39 годзе, і ён арыентуецца на сваё начальство. Правда гэта ці неправда, мы не ведаем. Яму трэба сказаць, што мы выдатна працуем, дайце нам прэмію за тое, што мы столькі школ стварылі. І нам не хапае яшчэ тут грошай, там яшчэ чаго-нибудь не хапае там. І вот тут трэба это все рэальна ацэньваць і разумець, што мы можам вельмі так, асцярожна дакрануцца да таго, што было, і таго, чаго ўжо няма, і трэба быць вельмі асцярожным у сваіх высновах. А мы прыйшлі туды, з Я чаго не мы аб'ектыўны, пачыналі. прызнаю. 4 тыдні таму мы пачыналі, таксама у нас была гэтая тэма наконт аб'ектыўнасці і неаб'ектыўнасці гісторыі. Мы гэта закраналі. У нас аб'ектыўная гісторыя пачынаецца летапісамі 16 стагоддзя, якія пачынаюць альбо з Рымскай імперыі, альбо ад конюха маскоўскага цара, паходжання беларусаў. І тыя такую супераб'ектыўнасць нам выдавалі. То есть гэта беларуская гісторыя, якая пішацца свядома ўжо ад 16 стагоддзя, она же вся мае некую ідэю за сабою, кудысьці менавіта гэтую краіну прычапіць. Таксама трэба заўсёды ўлічваць. Это вельмі важнае пытанне, што мне здаецца, тое, што я сказала, это разуменне сваёй суб'ектнасці. Слово ідэя, а другое слово вораг. Гэта тут давай тады філалагічна падыходзіць дэфініцыю слова вораг, і калі не падабаецца слова вораг, будзем казаць прыгнятальнік, гвалтаўнік, непрыяцель. Не абавязкова гісторыку ўжываць слова вораг у сваіх працах. Просто можна напісаць, як вось з усходу прыйшлі, там усіх зрабілі там рабамі і так далей, як з захаду прыйшлі, там усіх паланізавалі. То есть я кажу пра вобраз, які ствараецца з гэтых суседзяў. І, дарэчы, у часы эпоху нацыяналізму это вельмі важная рэч. Як з'яднаць нацыю? Казаць, што все мы такія добрыя, вот такія мы добрыя, мы все гаворым аднолькава і так далее. Это доўгі шлях. Сказаць, вось мы беларусы, у нас ёсць вось такі вораг, з якім трэба змагацца. І калі мы не будзем змагацца ўсе разам з гэтым ворагам, это не становіцца зразумела, дзеля чаго мы все яднаемся ў нацыі. Таму што вакол ворагі нам трэба ўсім яднацца, быць разам на чале там з правадыром якім там чарговым там і так далее. То есть это во всіх народах эпоху нацыяналізму гэта так прысутнічала, і гэта такі нармальны заканамерны працэс, толькі вось у некаторых ён затрымліваецца на больш доўгі час. Это характэрная рыса хіба не толькі нас, а всей гэтай цэнтральна-ўсходняй Европы вялікай ступені. І пра польскую гістарыяграфію, калі казаць, і там можна шмат чаго ўбачыць, пры тым, што гістарыяграфія больш высокага ўзроўня, але ёсць там, чым не трэба ганарыцца, і літоўская, дарэчы, таксама увесь час нешта натыкаемся на нейкія такія рэчы, адчуваючы, што гэты нацыяналізм ён быў і застаўся тут, жыве і квітнее сярод навукоўцаў. Дзякуй вялікі, Алесь, у нас уже час наш, на жаль, выйшаў. Я спадзяюся, што гэта сапраўды наша такая першая даўгая 4-кротная сустрэча, і будзем працягваць далей, потому што ёсць пра што гаварыць, і гэтыя тэмы і іншыя тэмы пра беларускую ідэнтычнасць і беларускую суб'ектнасць з пункту гледжання вас як гісторыка, это заўсёды вельмі, мне здаецца, важна і цікава слухаць. Што цяпер на дадзены момант дзякуй усім, хто слухаў, таксама дзякуй тым, хто будзе слухаць цікавага праслухоўвання, тым, хто будзе запіс слухаць. І тады што, да наступных сустрэч, да пабачэння. Дзякую вам за ўвагу, за пытанне. Дзякуй вам. Савлёва Тацяне. Всего доброго. До побачення. Все, можна нас відключати.